Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Захаванне агульнай культуры і гісторыі. На Гомельшчыне абмеркавалі пытанні ўзаемадзеяння Беларусі і Расіі ў сферы культуры. Першая чарга. На трасе М10 амаль напалову зрабілі пуцеправод. Лепшы час для вакцынацыі. У Гомельскай вобласці ўзровень захворвання на вострыя рэспіраторныя інфекцыі не перавышае шматгадовых значэнняў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Захаваць агульнае і не дапусціць фальсіфікацыі гісторыі. Пытанні ўзаемадзеяння Беларусі і Расіі ў сферы культуры абмеркавалі на пасяджэнні парламенцкага сходу па культуры саюзнай дзяржавы ў Гомелі. Якія праекты плануецца рэалізаваць у матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Вектор на супрацьстаянне фальсіфікацыі гістарычнай праўды і развіццё сумеснай культуры двух брацкіх народаў. За шматгадовае сяброўства Беларусі і Расіі колькасць сумесных акцый, фестываляў і праектаў злічыць немагчыма. І ў брацкага народа шмат планаў на будучыню. Мы сегодня говорили о безопасности, об патриотическом воспитании, об идеологии. И вот в этом направлении предлагалось для обсуждения также много проектов, которые связаны с разработками цифровых платформ, с разработками новых видео, архивных документов, документальных фильмов, роликов. То есть тоже широкий круг культурного пласта. Выбор на карысць Гомельшчыны для правядзення пасяджэння не выпадковы. Рэгіён унікальны захаваннем рамесных, абрадавых і культурных традыцый. Менавіта з Гомельшчыны пачалося вызваленне Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Акрамя гэтага, гомельская зямля не раз прымала сумесныя праекты Расіі і Беларусі. Напрыклад, цягнік памяці, у якім прыняло ўдзел больш за 200 навучэнцаў саюзнай дзяржавы. Есть поезд памяти. Это такой проект, который проходит ежегодно. Он поддерживается и вообще проходит по инициативе председателей верхних обеих палат России и Беларуси Натальи Ивановны Качановой и Валентины Ивановны Матвиенко. В этом году он уже состоялся. Как правило, он стартует в Брестской крепости 22 июня. Наверное, особо значимый, конечно, у нас есть форум «Молодежь за союзное государство». Он в этом году уже прошел, состоялся в Могилеве. Есть творческий конкурс. У нас, например, есть творчество юных. В этом году тоже уже говорили о том, что он проходил в Москве. На пасяджэнні дэталёва абмеркавалі ключавыя напрамкі, праграмы і праекты, якія плануецца рэалізаваць у будучыні. Напрыклад, стварэнне маладзёжнага хору, серыі ваенна-гістарычных міні-фільмаў і нават магчымасць набору беларускага курсу ў Усерасійскім дзяржаўным універсітэце кінематаграфіі. Я это предложил зампредправительства Беларуси и бывшему министру культуры. Ну, давайте мы наберем в объекте белорусский курс. Игорь Петрович, зампредседателя, он сказал, это потрясающая идея. Им там, нашим белорусским ребятам и девушкам, читали бы лекции, мастер-классы. Михалков, Кончаловский, Шахназаров, Пхотиненко и Мир Кустурица, все те, кто читают на курсе моем авторской режиссуры, потому что это все мои друзья. Все готово. Напярэдадні дэлегацыя азнаёмілася з гісторыка-культурнай спадчынай Гомельшчыны. Маршрут пагружэння ў гісторыю быў пабудаваны праз Веткаўскі музей стараверства і беларускіх традыцый. Таксама адбылася экскурсія ў Гомельскі абласны музей ваеннай славы. І культурная цікавасць не выпадковая. Для Беларусі і Расіі важна захаваць сапраўдную гісторыю разам. Алеся Гурын, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі адбылася справаздачна-выбарчая канферэнцыя абласной структуры беларускага таварыства «Веды». Дэлегаты падвялі вынікі работы і вызначылі кіруючы склад на новы тэрмін. У ходзе канферэнцыі былі разгледжаны ключавыя пытанні аб зменах у складзе праўлення і прэзідыума. Таксама быў абраны новы намеснік старшыні праўлення. Ім стаў Сергей Туркеніч. Сергей Туркеніч – гамяльчанін і па першай прафесіі гісторык. Працаваў выкладчыкам прававых дысцыплін у Гомельскім каледжы. Атрымаў ступень магістра права і з 2019-го выкладае ў філіяле Міжнароднага універсітэта МІЦО. Акрамя бягучых кадравых пытанняў, дэлегаты абралі прадстаўнікоў в области на будучы республиканский съезд. Мы проработали все вопросы повестки, которые были обозначены. Мы пришли к единому мнению по этим вопросам. Разногласий у нас не было. Это приятно, это подчеркнуло наше единство, сплоченность. То, что мы единомышленники вот по этим важным вопросам. И мы выбрали 21 делегат от Гомельской области, который в скором времени примет участие в республиканском съезде.
Арганізацыя праводзіць шырокую асветніцкую работу. З 2022 года было арганізавана каля 65 семінараў у працоўных калектывах Гомеля, а таксама шэраг мерапрыемстваў, прымеркаваных да важных дат. Перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне, выбарчым кампаніям і дзяржаўным святам. Удзел у іх прымалі як вядомыя рэспубліканскія спікеры, так і выкладчыкі гомельскіх ВНУ. У Гомельскім раёне поўным ходам ідзе падрыхтоўка да будаўніцтва свінакомплексу на 100 000 галоў. Работы на месцы ацаніў старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко. Зараз тут высякаецца лес, уладкоўваецца кар'ер для забору грунту. Першы пускавы этап прадугледжвае вертыкальную планіроўку будучага комплексу, вынас сетак і уладкаванне дарог. Паралельна праводзіцца праектаванне наступных этапаў будаўніцтва. Праекціроўшчыкамі і будаўнікамі складзены панядзельны план. На дадзены момант усе работы ідуць па графіку. Губернатар даручыў адказным службам прапрацаваць пытанне добраўпарадкавання бліжэйшых населеных пунктаў, наяўнасць арэнднага жылля для будучых спецыялістаў і неабходнай інфраструктуры. Новый імпульс развіцця раёнаў. Хойніцкі завод гідраапаратуры нарасціў асартымент выпускаемай прадукцыі да 98 найменняў. Зараз прадпрыемства знаходзіцца на завяршальнай стадыі рэалізацыі інвестпраекта, які выконваецца дзякуючы рэспубліканскай праграме «Адзін раён, адзін праект». Сінтэз нарошвання эканамічных паказчыкаў і новых умоў працы для людзей у матэрыяле Тацяны Пеменёнкавай. Стук металу і сапраўдная адданасць выбранаму заводу. Гэта пражыццёвы шлях Наталлі Сачанка. За станкамі жанчына ўжо каля 15 гадоў. Паспрабавала сябе не на адной лініі, але сэрца хацела ісці далей. З'яўленне новага абсталявання адкрыла шлях да новых прафесіянальных вышынь. Здесь больше зарплата. Мне больше нравится здесь работать. Больше деталей. Да и больше плана. 2 месяца длилось обучение. Дали мне учителя. Сначала учила, стояла, смотрела, показывала мне все, рассказывал. Потом стала сама, самой попробовать. И все, потом стала работать сама. Дзякуючы інвестпраекту стварылі 9 працоўных месцаў, але задача хойніцкага завода не толькі набраць новых супрацоўнікаў, але і даць развіццё больш вопытным. Інвестпраект дазволіў папоўніць цэхі прадпрыемства 4 адзінкамі новага абсталявання, залог эфектыўнасці работы якіх кадры. Время диктует, понимаете, от старого оборудования надо переходить на более новые технологии. Должны и уровень знаний рабочего. Мы на сегодняшний день осваиваем детали на энергонасыщенные трактора, потому что в основном делали раньше детали на 80-ку и 82-ку. Ну вот переходим на новый трактор, будем так говорить. Дзякуючы новаму імпульсу прадпрыемства нарасціла асартымент прадукцыі да 98 найменняў. Ад гэтага і плюс да аб'ёму вытворчасці. Дадзены паказчык склаў 106%. Да канца бягучага года чакаецца пастаўка яшчэ 2 токарных станкоў з лічбавым праграмным кіраваннем, а таксама фрэзернага апрацоўчага цэнтра. В связи с приобретением новых видов нового оборудования мы освоили новые виды продукции сегодня. Значит, освоили 18 видов новых продукций. Это, значит, Мозырский машиностроительный завод, Минский завод «Шестерон» и МТЗ «Холдинг». На сегодня реализация проекта выполнена на 81% или 2,8 миллиона. Унушальныя капіталаўкладанні, новыя вытворчасці і задзел на перспектыву. Гэта і ёсць галоўны вынік праграмы «Адзін раён, адзін праект». У Гомельскай вобласці сфарміраваны пул са звыш 35 вытворчых інвестпраектаў на агульную суму больш 1,5 мільярда рублёў. У гэтых лічбах новы імпульс развіцця раёнаў, а для іх жыхароў перспектыўнае працаўладкаванне і ўпэўненасць у заўтрашнім дні. Тацяна Пеменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». На трасе М10 працягваецца маштабная рэканструкцыя. Адзін з галоўных элементаў – пуцеправод, які будзе праходзіць над М10, перасякаючы яе па лініі Рэчыца-Хойнікі. Даўжыня аб'екта складае 67 метраў. Як сцвярджаюць спецыялісты, пуцеправод стандартны, а таму будаўніцтва не прадвяшчае ніякіх сюрпрызаў. Зараз мостабудаўнікі ўжо стварылі ўсе апоры. Балкі зманціравалі на 4-м і 5-м пралёце. Пасля гэтага плануецца ўключыцца ў будаўніцтва маставога палатна.
Система его будет так называемая в мостостроении журавлевки, то есть это неразрезная система. Балки монтируются, потом между собой объединяются арматурным каркасом и заливается бетонной смесью. Трудится сейчас 16 человек, непосредственно без выходных, то есть работают люди по 12 часов. Сейчас готовность около 30-40%. Гэты аб'ект самы вялікі свайго роду, які патрэбна ўзвесці на першым этапе рэалізацыі праекта па рэканструкцыям 10. Усяго ж першай чаргой прадугледжана будаўніцтва 2 пуцеправодаў, моста, 3 падземных пешаходных пераходаў і 12 аўтобусных прыпынкаў. У Гомельскай вобласці ўзровень захворвання вострымі рэспіраторнымі інфекцыямі не перавышае шматгадовых значэнняў. Аб гэтым паведаміла журналістам намеснік галоўнага ўрача па эпідэміялогіі і ідэалагічнай рабоце Гомельскага абласнога цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя Вольга Тульжанкова. З верасня колькасць выпадкаў вострых рэспіраторных захворванняў павялічылася. Аднак гэта штогод характэрна для восеньскага сезона. Прычына ў тым, што ў гэты час калектывы збіраюцца разам пасля водпускаў. У тым ліку школьныя. Тым не менш, на сёння эпідэмічныя парогі захворвання не перавышаныя, а таму самы час падумаць аб прафілактыцы. В настоящий момент в Гомельскую область уже поступила вакцина для профилактики гриппа. Вакцинироваться можно в поликлиниках по месту жительства. Есть вакцина как бесплатная Гриппол плюс, так и вакцина на платной основе. На сегодняшний день это Инфлювак Тетра. Можно обратиться и при отсутствии противопоказаний вакцинироваться в день обращения. Основным противопоказанием для вакцинации против гриппа, также, можно сказать, и коронавирусной инфекции, это острое заболевание в момент вакцинации. Уздым захворвання на грып прагназуецца ў студзені-лютым 2026-го. Таму вельмі актуальна падумаць аб вакцынацыі зараз. Аптымальным часам для правядзення прышэпак будзе кастрычнік-лістапад гэтага года. З увагай да навакольнага асяроддзя спецкамунтранс з 6 кастрычніка па 20 снежня праводзіць конкурс па зборы макулатуры сярод устаноў адукацыі горада Гомеля. Зберажы дрэва, здай макулатуру. Установы, якія здадуць найбольшую колькасць макулатуры на аднаго выхаванца або навучэнца, могуць стаць пераможцам па 3 номінацыях. Результаты данной акции будут подводиться с 21 по 24 декабря 2025 года. Будут признаны победители среди 3 номинаций. Это лучшая школа, лучшее дошкольное учреждение и лучшее профессионально-техническое учреждение. Победителем данной акции будет то учебное заведение, которое сдало наибольшее количество макулатуры из расчета на одного учащегося. Правядзенне падобнай акцыі можа дапамагчы выратаваць планету ад смецця, а лес ад высечкі. Як вядома, кожныя 100 кілаграмаў макулатуры ратуюць одно дрэва. Гэта важны ўклад у агульную справу захавання жывой прыроды і экалогіі. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрэсе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кусташова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Калинковичском районе произошло смертельное ДТП. Водитель автомобиля Hyundai двигался по автодороге Калинковичи-Мозырь. Внезапно на проезжую часть выбежал лось. В результате столкновения пассажир иномарки погиб на месте происшествия. Водитель с травмами госпитализирован. Животное пало на месте ДТП. В Гомеле произошло ДТП и есть пострадавшие. Водитель Volkswagen двигался по улице Ефремова со стороны проспекта Космонавтов. При повороте налево не уступил дорогу автомобилю «Джили», который ехал по улице Ефремова во встречном направлении. В результате столкновения оба водителя, а также женщина-пассажир «Джили» доставлены в больницу. Обстоятельства ДТП устанавливаются. В Гомеле огонь унес жизнь женщины. Возгорание в квартире произошло по улице Речицкой. Прибывшие спасатели при входе в подъезд на лестничной клетке обнаружили погибшую собственницу квартиры. В результате возгорания повреждено имущество в санитарном узле. Пожар потушен подручными средствами. Рассматриваем версию причины возгорания – неосторожное обращение с огнем. Уважаемые зрители, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Исключите курение в постели, не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. В случае ЧС звоните спасателям по телефону 112.
Не обошлось без пожара и в Гомеле. На улице 11 июля в одной из квартир на балконе в бессознательном состоянии спасатели обнаружили и вынесли на улицу мужчину. Спасенного госпитализировали. Работники МЧС ликвидировали пожар подручными средствами. Причина случившегося устанавливается. Жительница Рогачева перевела мошенникам 11 тысяч рублей. Женщине позвонил якобы представитель фирмы по установке домофонов и под предлогом его замены убедил сообщить все ее персональные данные, а затем и СМС-код. Сразу после этого потерпевший поступил звонок от лжеправоохранителя, который сказал, что она стала жертвой мошенников и на нее оформили кредит. Чтобы аннулировать сумму, она перевела эти деньги на банковский счет, указанный собеседником. В результате средства ушли в неизвестном направлении. По данному факту возбуждено уголовное дело. Прокуратура Гомельской области выявила массовое нарушение в сельских торговых точках. Так, в 68 объектах установлены несоблюдение правил санитарно-эпидемиологического законодательства, а также требований пожарной безопасности. Выявлены и многочисленные факты реализации пищевой продукции с истекшими сроками годности. Виновные лица будут привлечены к административной ответственности. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. В рамках регулярного матча БТР Экстралиги по хоккею Гомель нанес поражение Химику со счетом 3-2. Это вторая встреча с новополчанами, которая также осталась за нами. У рысей отличились Михаил Ковалев, Насер Субхи и Олег Кочеловский. Таким образом, гомельчане закрепляются на 8-й позиции. В активе команды 12 баллов. Новополчане занимают 12-ю строчку с 5 очками. Белорусская штангистка Сюзанна Володька стала 4-й на чемпионате мира по тяжелой атлетике в весовой категории до 69 килограммов. Соревнования проходят в норвежском Ферде. В рывке Володька со второй попытки взяла 103 килограмма, после чего зафиксировала груз в 106 килограммов. В толчке Сюзанна справилась со штангой весом 128 и 132 килограмма, но последний подход на 136 килограммов оказался неудачным. В сумме за 2 упражнения белоруска набрала 238 килограммов и расположилась на итоговой 4-й строчке. До тройки не хватило 3 килограмма. Представители греко-римской борьбы из Беларуси завоевали 2 медали на 3-х играх стран СНГ. Серебряным призером в категории до 51 килограмма стал Тимофей Семененко. В предварительных поединках белорус был сильнее Атабека Турсунова из Узбекистана и Турпала Али Салдулаева из России, но в решающей схватке уступил азербайджанцу Альшаду Абасову. Второе место в весе до 92 килограммов занял Константин Касьян. По ходу турнира наш спортсмен одолел представителей Таджикистана и Узбекистана, а в финале проиграл россиянину Вадиму Драгушанову. За день до окончания 3-х игр стран СНГ в активе нашей команды 119 медалей, 32 золотые, 35 серебряных и 52 бронзовые. Белорусские спортсменки завоевали первые награды соревнований по художественной гимнастике на 3-х играх стран СНГ. Юниорки разыграли медали в личном и групповом многоборье, а также в командном зачете. В групповых упражнениях белоруски Варвара Артеменко, Каролина Цидик, Майя Клемко, Юлия Дружинина, Ариана Пархачева и Маргарита Силич в сумме за программы с 5 обручами и 5 булавами набрали 49,35 балла и стали обладательницами серебра. В личном многоборье выступили 30 спортсменок из 9 стран. Наша Кира Бабкевич, Анастасия Ильенко и Маргарита Журович расположились на местах с 5 по 7, а Ксения Перепелица закончила соревнования на 12-й строчке.